Брэсцкі футбольны клуб пачаў кантактаваць з «Шанцам» па прасоўванні паралімпійскага віду спорту бочы. Нетраўматычны, камандны, які патрабуе лагічнага мыслення, боча дазваляе людзям з рознымі формамі ДЦП і іншымі парушэннямі апорна-рухальнага апарата адчуць спартыўны дух гульні і, канешне, атрымаць рэабілітацыю. Главная наша цель, помимо того, что мы будем способствовать улучшению базы и улучшению условий для тренировки игроков, конечно же, это информационная поддержка. Это самая, наверное, важная составляющая для того, чтобы этот паралимпийский вид спорта получил определенную известность, для того, чтобы люди шли заниматься. Боча на міжнароднай арэне існуе даўно, але ў Беларусі гэты від спорту новы. Нешта сярэдняе паміж боулінгам і петанкам. Вялікіх фізічных намаганняў тут не патрабуецца. Старшыня клуба «Шанс» Валянціна Піпко упэўнена, тут галоўнае жаданне. Инвалид – это прежде всего человек, ничем не отличается. У него те же желания, те же потребности. И очень важно понимать, что желания любого человека должны в жизни реализовываться. Для этого мы живем, да? Вот, поэтому наша задача – помогать в реализации этих желаний и стремлений. Антон Касцючык займаецца бочу ўсяго год. За гэты час малады чалавек ужо паспеў стаць майстрам спорту. Зараз Антон трэніруе ў Кобрыне дзяцей з ДЦП па боча і сам актыўна прымае ўдзел у розных стартах. Просто играю для себя, мне нравится. Главное, не волноваться, главное, просто расслабиться полностью. Вот сейчас мы на этих выходных просто неофициально нас пригласили, оказалось, так все спонтанно, нас пригласили на Кубок Свитязя в Украину. Вот, и мы просто поехали, и довольно-таки большая. У нас в Беларуси всего группа, именно БЦ-4, в которой играю, 4-5 человек. Вот, а там просто обычный какой-то спартакиада, и там 9 человек было противников, две группы, и не знаю, меня тоже там жара такая была, так жарко, что мне уже было все равно. И то есть участники там, противники очень сильно волновались. Они джекбол, когда вкидывали в игру, они просто выкатывали его за линию. А мне было как бы, не волновался, и получилось, что первое место тоже вот на Кубке Свитязи у них занял. Паралімпійскі від спорту боча – гэта прыклад таго, як людзі знаходзяць у сабе сілы і перамагаюць. У клубе «Шанс» гавораць, цяпер засталося перамагчы пасіўнасць і комплексы патэнцыйных паралімпійцаў. І дабаўляюць, кожнага, хто вырашыць паспрабаваць, тут не пакінуць і дапамогуць паверыць у сабе. Асабліва цяпер з падтрымкай брэсцкага «Дынама». Тацяна Ігнатавец, Руслан Галах, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».